Гаспадарыні і гаспадары, сёння, калі адбываецца гэты запіс, на нашым календары 7 чэрвеня. Застаецца роўна ангельскі лік дзён да 70-гадовага юбілея народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкова. І таму мы напярэдадні папрасілі сустрэчы у Васіля Владимировича, бо Васіль Быков не ў мінулым. Василь Владимирович, мне здаецца, што вы заўсёды імкнуліся быць ісці ў нагу з часам не таму, што хацелі паспець за ім, а менавіта стрымліваючы сябе, каб быць зразумелым нам. Я не памыляюся? Конечно, задача кожнага пісьменніка быць зразумелым, вот таму, што літаратура існуе все-таки ў пэўнай еднасці, нават метафізічнай еднасці з чытачом. І поэтому, конечно, увесь голос пісьменніка, усе яго творы дасылаюцца перш за ўсё да чытача. Іншая справа, што не заўсёды чытач спасцігае ідэі літаратуры, ідэі пэўнага пісьменніка, або наадварот, не заўсёды пісьменнік разумее, што трэба чытачу, грамадству, так сказать, на данном гістарычным этапе. Ну, тут пэўная дыялектычная, так сказать, еднасць і процілегласць, якая, відаць, спадарожнічае літаратуру ўвесь час яе існавання. Василь Владимирович, сапраўды, асабліва ў перыяд самавызначэння нацыі, культура не толькі апераджае працэсы, які адбываюцца ў грамадстве, але падчас прадвызначае іх. Ці, скажам, не маглі б вы асэнсаваць стан сённяшняй культуры і што за гэтым можа быць у нашым грамадстве? Безумоўна, культура – это грунт. Грунт – это гумус, так сказать, грамадства. Але так ужо уладкавана, відаць, у гісторыі, што гэты гумус, гэты грунт не заўсёды ў кожным грамадстве, так сказать, аднолькавы. Ёсць нацыі з вялікімі традыцыямі культурнымі, і гэтыя традыцыі ўплываюць даволі выразна на ўсё грамадскае жыццё, сучаснае жыццё, на гісторыю пэўнай нацыі. Іншая справа, калі гэты пласт тонкі, калі у культуры напрацавана па розных прычынах напрацавана нешмат, або, так сказать, там ёсць нейкія фальшывыя пласты, тады, конечно, уплыў такой культуры на грамадскае жыццё незначны. Ну, а еще важно, конечно, калі важно грамадству зразумець, што такое культура. Хоць это заўсёды уплыў апасродкаваны, непэўны, і зноў жа залежыць усё, відаць, ад ступені цывілізацыі нацыі. І именно там, дзе гэта разуменне глыбокае і пэўнае, там ідуць і пэўныя працэсы, цывілізаваныя працэсы, так сказать, которые прыводзяць да пэўных эканамічных і самых розных іншых вынікаў. А не маглі б вы назваць, вылучыць нейкія з'явы культуры, якія на сённяшні дзень адбываюцца, здаюцца вам значнымі? Ну, з'явы культуры, конечно, значных заўсёды вельмі шмат. Прытым, трэба сказаць, што именно тыя з'явы, которые у сучасны момант здаюцца нам вельмі значнымі, на самай справе, пасля таго, як пройдзе нейкі час, аказваюцца незначнымі або фальшивымі, і якраз наадварот. То есть я хочу сказаць, што культурны працэс вельмі складаны працэс, і ацаніць яго, так сказаць, у кожны момант бывае вельмі цяжка. Але справа ў тым, каб, ну, это уже залежыць ад грамадства, палітычнага ладу, каб не перашкаджаць именно натуральнаму працэсу развіцця культуры. Таму што вопыт паказвае, там, дзе чыніцца гвалт над культурай, дзе ідзе пэўная рэгламентацыя з боку ўлад, або грамадства, неважна якого, тоталітарнага ці нават дэмакратычнага, хаця ў дэмакратычнага грамадства это адбываецца радзей, там нічога добрага з культуры не атрымліваецца. Яна проста ў атмасферы рэгламентацыі і падаўлення яна гіне. Василь Владимирович, вось у параўнанні з зусім нядаўнім часам
У нас шмат змен адбылося ў нашай нацыянальнай культуры. Беларуская мова стала дзяржаўная, перавыдаюцца кнігі раней забароненых аўтараў, дэкларавана незалежнасць беларускай дзяржавы. І нават радаўніцы, асеннія дзяды, за якія нават на маскоўскіх могілках пацярпелі былі людзі, ўжо зараз чырвоныя дні ў нашым календары. Як вы лічыце, гэта павярхоўны працэс у нашай культуры альбо глыбінны? На працягу ўсёй нашай гісторыі, мабыць, культура не развівалася нармальна. У гэтым, конечно, наша вялікае няшчасце. Відаць, таму што нармальна не развівалася нацыя наогул. Уся яе гісторыя – гэта гісторыя процівстаяння, гісторыя трывання і, конечно, хаця і былі пэўныя перамогі. Тое, што адбываецца цяпер, натуральна, названа таким тэрмінам адраджэння, хаця я не ўпэўнены, што гэты тэрмін, так сказаць, абсалютны, відаць, ён адносны. Але ўся справа ў тым, што і працэс адраджэння, які быццам бы пачаўся, пачаўся ён напярэдадні і адразу пасля аб'яўлення незалежнасці Беларусі. Гэты працэс, конечно, ідзе з вялікімі перапынкамі, пераадольваючы, так сказать, вялікія цяжкасці на сваім шляху. І я баюся, што калі Беларусь такі страціць зачаткі, так сказать, сваёй суверэннасці, то гэты культурны працэс развіцця нацыянальнай культуры наогул спыніцца. А што трэба рабіць нам для таго, каб гэта нацыянальнае адраджэнне закончылася альбо проста стала росквітам беларускай нацыі, а не было чарговым гістарычным усплёскам у беларускай гісторыі? Гэта вельмі выразна відаць на прыкладзе хоць бы апошніх месяцаў наша грамадскае жыцця. Для сапраўднага адраджэння, перш за ўсё, беларускай нацыі і яе культуры, перш за ўсё, патрэбна дзяржаўнасць, суверэннасць этой дзяржаўнасці. Як мы бачым, якраз именно працэс дзяржаўнасці, будаўніцтва, так сказать, суверэннасці і знаходіцца пад найбольшай пагрозай. І калі нам не ўдасца утрымацца ў рамках незалежнасці, то, натуральна, кепскія будуць справы не толькі ў галіне культуры, але наогул увесь лёс беларускай нацыі будзе пад вялікім пытаннем. І наўрад ці гісторыя яшчэ ў 21 стагоддзі прадоставіць нацыі такі шанец, который выпаў ёй на канцы 20-го стагоддзя. Маю на ўвазе абвяшчэння незалежнасці. Все-таки гэта якасць, якой дабіваюцца нацыі і народы на працягу многіх стагоддзяў і вялізнымі высілкамі. У нас гэта адбывалася неяк надзвычай лёгка. І гэтая лёгкасць, відаць, завяла ўзман пэўную частку грамадства, можа нават і лідараў, так ці інакш, якія кіруюць краінай. І яны так лёгка могуць цяпер, так сказать, паступіцца, прадаць, здаць, адцурацца ад нашай незалежнасці. Василь Владимирович, зараз такі час, што здавалося б, маски і лжы сарваны і засобы, быў злодзеем, рабой, амаль што, так сказать, навідавоку, меў такія палітычныя погляды, калі ласка, аб'ядноўваўся ў партыі, выказвае сябе, але нешта, здаецца, нібыта не так. Ці можна назваць все-таки наш час часам, калі гэтыя маски і лжы сарваныя? Маски будуць заўсёды, пакуль грамадства пребывае ў стане дэстабілізацыі, непэўнасці. Будуць ісці, конечно, і палітычныя працэсы, перш за ўсё, барацьбы за ўладу. Мы ведаем, што у гэтым сэнсе больш за ўсіх маюць поспех это камуністы. У іх вялікі вопыт барацьбы за ўладу. І больш таго, можна сказаць, што на працягу апошніх дзесяцігоддзяў, да не толькі,
стало видать, что борьба, что ўлада это самамета гэтай партыі. Усё астатняе, відаць, яны зразумелі, што ўсё астатняе залежыць ад таго, у чыіх руках улада. І таму, конечно, яны не шкадуюць высілак для таго, каб гэтую уладу здабыць, а калі ее здабудуць, то ўжо не спыніцца ні перад чым для таго, каб яе утрымаць. Об этом сведчыць увесь папярэдні вопыт, так сказать, гэтай партыі, да і нашай дзяржавы таксама, і наша грамадства. Я скажу, что нема больш страшной силы цяпер у свеце, чым зноў жа ідэі і метады барацьбы камуністычнай партыі, якая, як вядома, нягледзячы на все забароны, яна дзейнічае. Калі грамадства яе гоніць у дзверы, яна улезе ў акно. І тут патрэбна вялікая пільнасць з боку, так сказать, усяго народа. Ну, а перш за ўсё трэба, конечно, усвядоміць гэтую небяспеку. Я думаю, что, на жаль, наш народ яшчэ не прыйшоў да гэтага усведамлення. І яшчэ яму здаецца, што, па крайней мере, нейкай яго частцы здаецца, што камуністы могуць змяніцца, што яны могуць быць лепшымі, што яны могуць, так сказаць, у часе другога прыходу прынесці нейкае шчасце народу. Этого не будет николи. Это такая партия, которая не здольна до реформации, и про это засведчыў вопыт усіх апошніх год, и не только, может быть, апошніх год, и КПСС, и КПБ. Василий Владимирович, але весь процесс истории, это процесс недопраемности. И, скажем, что вы взяли с часов коммунистичной улады у нашу будущую? Ці ёсць там нешта станоўчае, на ваш погляд? Боюсь, что там староўчага нема. Хотя, конечно, принято лічыць, что у наши тоталитарные часы, недавние часы, все-таки, ну, по крайней мере, развивалась культура. Калі мець на увазе не только Беларусь, а нават и СССР, что культура там мела пэўныя здабыткі. Мабыць, это так. И литература развивалась, и культура, и кино, допустим, и были пэўныя здабыткі. Только я хочу сказать, что гэтыя здабыткі дасягнуты не дзякуючы тоталітарызму, а насуперак яму. Усе найлепшыя творы створаны у тыя часы, даваенныя і пасляваенныя часы, нават у рамках соцыялізма, створаны насуперак гэтаму соцыялізму. І насуперак, так сказать, тоталітарызму і ўсёй ідэалогіі, так сказать, кіраўнічай партыі. Вот. Ну, безумоўна, трэба сказаць, што калі гаварыць пра прамысловасць, пра тэхналогію, то высокія тэхналогіі таксама былі створаны ў тыя часы. Толькі зноў жа, каму яны служылі, гэтыя высокія тэхналогіі нашай эканоміцы, нашай прамысловасці? Яны служылі вытворчасці зброі. Так што зброя, як вядома, у нас нароблена столькі, што цяпер трэба разбурыць другі раз эканоміку для того, каб яе панішчыць. Ну так вот, гэта ўсё прынята, па крайней мере, нават заходнімі спецыялістамі, палітолагамі, адносяць да поспеху тоталітарнай сістэмы. Но мне здаецца, што гэты поспех вельмі адносны. Па крайней мере, ён антыгуманны. А тое, што сапраўды гуманістычнае, што скіравана на службу чалавецтву, тое створана насуперак нашаму тоталітарызму. И я бы хотела запытаться, вот вы великий мастак слова, чему вы пошли в политику? А я не пайшоў у палітыку. Я ж, як вы ведаеце, пенсіянер. Вот, ніякіх пасад не займаю. На выборы себе не улучшаю и не буду. Так что я никуда не пошел. Но другая справа, что просто теперь сумленный человек не может обойтись, так сказать, без того, как он, ну, по крайней мере, не вызначил своих отношений до того, что у нас отбывается. Так вот, я просто іншым разом выказываю свои адносіны, не больше того. Я нікога не агітую,
не прапаведую нейкіх ідэй, я выказваю свае адносіны як прыватная асоба. Ну, калі мне еще предоставляется некая магчымасць это рабіць у форме, так сказать, друкаванага слова або вот тэлебачання, так гэта, відаць, можна аднесці толькі наконт, ну, нейкай яшчэ астатачнай, так сказать, папулярнасці пісьменніцкай працы і літаратуры. Інакш бы, безумоўна, да мяне ніхто не звяртаўся. І я, відаць, таксама ні да каго не ішоў для того, каб выказваць свае погляды. Василь Иванович, вас раз'яднаная шматпартыйная Расія зараз перажывае працэс менавіта аб'яднання нацыянальнай глебе. І вось 20 буйных партыйных блокаў, якія удзельнічалі ў выбарах Дзяржаўнай думы, заключылі дамову палітычнай згоды. Скажыце, калі ласка, як на вашу думку, ці, скажем, наша Беларусь здольная пабудаваць свой нацыянальны дом нацыянальным падмурку, альбо толькі прыхінуцца да больш моцнага суседа? Да больш моцнага суседа прыхінуцца, это, відаць, метафора не надта дакладная. Справа ў тым, конечно, ў гэтым многія бачаць, так сказать, спакусу, именно спакусу, так сказать, больш моцнага суседа. Но справа ў тым, што аб'яднацца могуць толькі аднолькавыя, раўнапраўныя, так сказать, элементы, ну, як цяпер кажуць, суб'екты, так сказать, дзяржаўнасці. Ці можна лічыць Беларусь і Расію раўнапраўнымі? Все-таки обе этой державы належат до розных вагавых катэгорый. И поэтому их союз в этом сенсе, особливо союз політичный, заўсёды будзе нічым іншым, як паглынаннем мацнейшым, больш слабага. І, безумоўна, так сказать, расійскія палітыкі гэтага і не тояць. Напрыклад, той же Жирановскі выдатна адводзіць ролю Беларусі ў выглядзе маскоўскай губерніі і не больш таго. У такім выпадку я пытаюся, так сказаць, перш за ўсё, ці маюць наше кіраўніцтва проста у сваёй галаве, так сказаць, нейкія элементы здаровага сэнсу. Калі яны сапраўды імкнуцца увайсці ў Расію ў якасці мінскай губерніі, то навошта тады выбары прэзідэнта? Ужо прэзідэнт ніяк не будзе, так сказаць, у мінскай губерніі. У мінскай губерніі будзе губернатар. І наўрад ці гэта будзе нехта з тых, хто цяпер, так сказаць, імкнецца стаць прэзідэнтам. Вот. Поэтому я, калі говорить, выказывать мои адносіны, так сказать, вельмі лаканічна до выбору, я хотел бы сказать, что это марная справа для тых, кто імкнецца именно прыхінуцца до больш моцнага суседа. Василь Владимирович, скажите, калі ласка, ці можа нам царква дапамагчы зараз у гэты складаны перыяд? Церква, конечно, павінна дапамагчы, потому что все-таки хрысціянства як рэлігіі мае велізарнае значэнне ў нашай гісторыі, і не толькі ў нашай гісторыі, але наогул у нашай цывілізацыі, не толькі для нашага народа. Но справа ў тым, што мне думаецца, што вот гэтыя гады, калі царква была все-таки за межамі яе ўздзеяння на свядомасць грамадства, яна нешта страціла. Перш за ўсё, страчана это непарыўнасць, так сказаць, пераемнасць рэлігійнага ўздзеяння, перш за ўсё, на народную мараль. І, відаць, цяпер, калі ўсё гэта пачалося быццам бы з прыцягам, пасля гэтага вялікага перапынку, мы бачым, што гэты перапынак именно, гэта пустое месца, так сказать, у нашай гісторыі, якое не было занята хрысціянствам, яно дагэтуль уплывае на сучасны стан, перш за ўсё, адносін царквы і грамадства, адносін кіраўнічых улад і царквы. Это вельмі важна. По крайней мере, грамадство не знайшло у царкве сучаснай таго, чаго яно чакала, і чым царква была у папярэднія, так сказать, тоталітарныя гады. Тут, безумоўна, шмат прычын, якія залежаць не толькі ад царквы і залежаць таксама ад грамадства,
все-таки вихована на ідеях, так сказати, або у духу, так сказати, абсолютного атеїзму, неприйняття, так сказати, ніякої релігії, але есть, видать, певные хибы у церкви, которая не идя одразу прямо и с чистым сердцем и с Христовыми заповедами до народа. Но все-таки яна, особливо яе иерархии, высшейшие иерархии, горнутся более до улады, чем до народа. И это, конечно, выкликает великий смуток сирот и верников, и атеистов. Василий Владимирович, вот як я пам'ятаю, мне распавядали про то, что наша делегация в вытворчестве была у Японии, и японцы, почувши, что люди приехали с Беларуси, кажут: о, Беларусь, хатынь, быков. Вот. И таким чином вы стали символом нашей Беларуси. Ці есть у вас свой властный символ Беларуси? Символ Беларуси, конечно, есть. Для меня, например, ну, як для літератора, може бути, тому що для інших людей, інших категорий, классов, так сказать, могут быть іншие символы. Но мне здається, что самый святый и верный символ Беларуси – это все-таки Янка Купала. Это наш апостол, який нам світить усім своїм талентом народного поета, так само політичного діяча, божецьким, так сказати, талентом з минулого. Шкода, що у нас дагэтуль його кепсько вивчають, у нас його не ведають, апроч хіба спеціалістів, тому що наша літературна едукація, починаючи зі школи, усі ці годы коммунистичного тоталитаризму выключала многие творы Купалы с системы нашей эдукации. Вот. А ён варты того, каб яшчэ свяціць надолго. И, конечно, головная его мета, як и многих, так сказать, с наших апостолов минулого, это была суверенность нашей краины. И вот гэтая яго мара до этого не сбылась, поэтому она застается историчной и политичной, и повинна, так сказать, вызначать всю деятельность нашей культуры, а может и политики на будущее. Поэтому, безумовно, для меня Купала – это великий символ нашей покутницы Беларуси. Дякую. Василий Владимирович, у меня был уже те человек, якого я вельми любила, и так и не поспела признаться ему в любови. Этот человек дал мне хлеб, дал жыццё, дал науку, и помираючи покинул заповед незалежности. Этот человек был мой батька. И сегодня, користаючись этим выпадком, я хочу сказать, что я просто счастливая, что была вашей сучасницей, что после смерти батьки мне было с кем звяраць свои думки и свое сумление. Дякую вам. Тиши над землей, у эфиры ночные, голос чистый лучи, как пение херувим.